вітання! Вас вітає екскурсовод музея «Спадщина» Дворшанської середньої школи Ліцького району Бреєва Маргарита. Духовний скарб ні грошей, ні мода. Він быццам сонца, зяє для дітей. Виховуваць на традиціях народа павінны з малку мы дзяцей. Наш музей – гэта месца, авеяна цеплынёй вясковага дома, дзе старыя рэчы маюць заслужаны адпачынак і надзейна захаваныя ад разбуральнага ўздзеяння часу. Адна з прычын зазірнуць у наш музей – гэта лепш зразумець жыццё нашых продкаў, усталяваць сумесь паміж мінулым і сучасным. Музейная прастора распавядае нам пра быт, заняткі нашых бабуль і дзядуль. Пры ўваходзе нас сустракае печ. Да печы адносіліся як да жывой істоты. Забаранялася ўжываць у яе прысутнасці грубае або непрыстойнае слова. Сказаў бы, ды печ пачуе, казалі нашы дзяды і прадзеды. Пры печы стаяў печны інвентар. Вілы і вілцы, хлебная лапата. Дарэчы, хлебнай лапаце надавалі ахоўную функцыю. Падчас навальніцы, каб зберагчы свае будынкі ад маланкі, яе выстаўлялі на двор. Звярніце, калі ласка, увагу на гліняны посуд. У нашых прашчураў ён быў на любы густ і для розных патрэб. Вось званок, пасудзіна добра вядомая. У ім звычайна трымалі малако. Доўга не скісне, а ў гарачыню халоднае. Мае ручку і носік-дзюбік, каб тое ж самае малако лёгка ронным струменчыкам лілося ці ў міску, ці ў кубак. На кожным двары абжывалася цэлае сямейства кашоў. Без іх, лёгкіх і зручных, не абыходзіліся ні дарослыя, ні дзеці. У кашах з плеценымі вечкамі сушыліся каўбасы, палянвіцы і кумпякі. На кожным падворку гаспадара можна было заўважыць саху. Наша саха з 1949 года. Разак, што гэта за прылада, раскажу вам, калі наведаеце наш музей. Граблі, капач, цэп і бязмен. У зімовы час сялянская хата ператваралася ў рамесную майстэрню. Тут доўгія вечары пры святле лучыне або лампе рабілі лыжкі, пралі, ткалі, шылі адзенне або вышывалі. І наступная прычына зазірнуць у наш музей – гэта палепшыць свой настрой праз прыгажосць і унікальнасць экспанатаў. Дзе вы яшчэ сёння зможаце ўбачыць драўляную люльку ці калыску, зробленая з моцнага дрэва. Перад вамі найбольш просты від калыскі, што ўяўляе сабой кусок палатна, які нацягваўся на драўляную раму. Такую люльку было зручна браць з сабой у поле, дзе яе падвешвалі на трынозе, абгарнуўшы паверх абрусам ці звычайнай спадніцай, нібы парасонам. Лёгкі штуршок і калыска плыла ці то ў полі, ці то ў хаце, як чароўная лодка, і дзіця спакойна, без плачу, засынала, а маці спявала яму калыханку. А люлі, все курки поснули, петушок один не спить, будет казку говорить. Спи, мой хлопчик, спи, маленький, вочки моцно закрывай, каб табе прыснился рай. Цікава, што люлька, зробленая з моцнага дрэва, захоўвалася да 200 гадоў. І наступная прычына зазірнуць у наш музей – гэта паглядзець на свет па-новаму, пражыць чужыя гісторыі. У нашым музеі можна даведацца пра часы СССР, а менавіта, як вучыліся школьнікі, чым пісалі і як, якія атрымоўвалі адзнакі і што любілі калекцыяніраваць. Напрыклад, можна заўважыць калекцыю значкоў, а таксама грашовыя адзінкі, калекцыя манет 17-20 стагоддзя і папяровыя грошы. Самая старая 1905 года 3 рублі. Пачуць пра гады ліхалецця Дворшанскага краю, даведацца пра лёс нашых жыхароў, ды і шмат чаго іншага цікавага можна пабачыць у нашым музеі «Спадщина». Нездарма кажуць, што лепш адзін раз пабачыць, чым 100 раз пачуць. І напрыканцы нашай размовы мне хочацца сказаць: часцей азірайцеся, сябры, назад, у мінулае, каб не згасла свечка на покуце, у бацькоўскай хаце, каб яшчэ было ісці наперад, у будучыню. Дзякуй за ўвагу, да сустрэчы!